Калі ўжо гатовы крой і знайшлі узоры для вышыўкі, самы час падумаць пра простыя швы, которымі можна упрыгожыць свае дэталькі да сарочкі. І вось тут у мяне самыя простыя прыклады швоў для ўпрыгожвання, і зараз мы разбяром, як іх выканаць. Шоўчык вельмі простенькі, вось два крокі наперад, на один крок уніз. Вось я вышываю па канве, так лягчэй лічыць. Тут таксама вось два, один уверх вяртаемся. Зноў два і один уніз. І зусім жа простенькі шоўчык, але дае такі добры дэкаратыўны вынік і вельмі прыгожа рабіць паміж шырокімі радамі, шэрагамі вышыўкі вось такія маленькія упрыгожванні, которые дапамагаюць стылістычна аб'яднаць розныя вышыўкі. Выглядаў яшчэ больш дэкаратыўна. Звярніце ўвагу, не трэба моцна нацягваць вось гэтыя сцябліначкі. Трэба трошачкі, каб яны былі вольнымі, трошачкі паўколцамі такімі, і тады яшчэ прыгажэй выглядае наша шво.